Добрый день, дорогие сябры і мае маленькія юныя слухачы. Я шчыра віншую вас з заканчэннем навучальнага года і жадаю вам цудоўных, вясёлых, аздараўляльных канікулаў, не развітвацца з кнігай, сябраваць і заўсёды памятаць, што нашы гродзенскія паэты і пісьменнікі дзіцячыя і дарослыя заўсёды парадуюць вас сваімі новымі творамі, новымі вершамі, казкамі, апавяданнямі. І заставайцеся заўсёды з намі, з добрай кнігай і добрым настроем. І зараз я прачытаю дзіцячыя вершы на розныя тэмы. Верш «Пахваліўся». Выхваляўся хлопчык Вася, на вясёлцы я катаўся, у неба ўзлятаў высока і на хмарку нават скокнуў, з ветрыкам пасябраваў, з ім у хованкі гуляў, потым воблачка злавіў, з маркі дожджыку папіў, на вясёлку зноў узняўся, колеры лічыць сабраўся, раптам зніклі яны ўсе, бачыў Вася гэта ў сне. А зараз верш такі пра сяброўства ў дзяцінстве і ўзаемавыручку. Рамантуе, не крыўдуе. Дзяўчынка Агата вельмі любіць брата, цацкамі яго гуляе, нешта кожны дзень зламае, паравоз ужо не едзе і ляжыць без кола ў недзе, адарвана ўплоўна ножка, у бычка зламаны рожкі, і ў робота праблема, бо застаўся ён без шлема. Без руля стаіць машына, паздыманы з колаў шыны. Брацік цацкі рамантуе, на сястрычку не крыўдуе, і за гэта вось Агата вельмі моцна любіць брата. Яшчэ прачытаю такія 4 радкоў, якія я склала для самых маленькіх, для садаўскага ўзросту, таму што мяне часта запрашаюць у дзіцячыя садочкі, і менавіта ім, для гэтых дзетак, для гэтай катэгорыі дзяцей, я склала такія 4 радкоўі. Вясновае сонца прыгрэла ўзлескі, расплюшчылі сінія вочкі пралескі. На цымбалах лета грала, песню звонкую спявала, пчолкі песні падхапілі і над лугам закружылі. Крочыць восень па дарозе і вязе дары ў возе, а сады, лясы, балоты асыпае пазалотай. За акном мяцеліца цэлы дзень злавалася, і са страху сонейка за печку схавалася. Книга называется «Маме я несу букетик». І зараз я прочитаю верш таксама, який називається «Маме я несу букетик», тільки ён на русской мове. І я прочитаю некалькі вершаў на русской мове. «Маме я несу букетик, искры, звездочки в нем светят, не ромашки, василечки, дивной осени листочки. В парке, где играл фонтан, лист мне подарил каштан, дуб мне тоже протянул листик свой зеленый, ярким лучиком мигнул красный листик клена, есть ольховый лист в букете, желтый лист калины, и теплом осенним светят угольки рябины». И еще я прочитаю стихотворение «Радость». Радость – это сад цветет, а в саду скворец поет, солнце нежно пригревает, мама ласково встречает. Радость, если рядом друг настоящим оказался, если в трудную минуту он помочь не отказался. Радость, если гол в ворота ты сопернику забил, если в школе на уроке 10 баллов получил. И вот, дорогие друзья, дорогие слушатели, я вам желаю много радости в наши смутные
печальные, можно сказать, дни. Оптимизма вам, всего наилучшего в жизни. И надо надеяться на лучшее, и оно обязательно придет. Радости вам, вдохновения, любви и всего-всего самого наилучшего. Спасибо за внимание.